Лукашенку просяць разабрацца ў яго любімыя сферы. Гаворка пра сельскую гаспадарку, а канкрэтней пра тэхніку на аграпрадпрыемствах. Стан яе настолькі кепскі, што камітэт дзяржкантролю піша скаргі асабіста Лукашенку. Адпаведныя дакументы здабылі журналісты партала «Зеркало» з дапамогай былых сілавікоў Белпол. Ліст на імя Лукашэнкі падпісаны ажно самім кіраўніком дзяржкантролю Герасімавым. Сутнасць заўваг наступная. У першую чаргу дзяржкантроль вельмі незадаволены якасцю беларускай тэхнікі. Напрыклад, за першыя паўгода 23-го года у МТЗ і Амкадора стала нашмат больш тэхнікі з дэфектамі. У параўнанні з тым жа перыядам 22-го года колькасць бракаванай прадукцыі у Амкадора вырасла на 59%, а у МТЗ на 14%. Так, у Гродзенскай вобласці 11 новых камбайнаў з 28 не змаглі нармальна даехаць да гаспадарак. Па дарозе з тэхнічных цэнтраў яны заглухлі 23 разы. Асноўная прычына няспраўнасць электраабсталявання, рухавіка і гідраўлічных сістэм. А таксама адзначаюцца праблемы з гарантыйным рамонтам, наяўнасцю запасных дэталяў і гэтак далей. У выніку дзяржкантроль просіць Лукашэнку разабрацца, нешта зрабіць і прыняць меры, напрыклад, паўплываць на Саўмін і міністэрствы, каб тыя знайшлі дадатковыя грошы на рамонт тэхнікі, а таксама пазбавіліся ад пасярэднікаў пры закупках.